Прывітанне! Я Саша Бабкова і гэта рубрика «Мова з дома», у якой мы тлумачым распаўсюджаныя памылкі ў беларускай мове і вучымся размаўляць правільна. Лепшы – найлепшы актор. Простая форма найвышэйшай ступені параўнання прыметнікаў утвараецца пры дапамозе прыстаўкі «най» ад простай формы вышэйшай ступені параўнання. Ласкавы, ласкавейшы, найласкавейшы. Памятаем, што пры ўтварэнні вышэйшай ступені параўнання ў беларускай мове заўсёды ёсць аб'ект параўнання – лепшы за яго. Таму не блытаем формы вышэйшай і найвышэйшай ступені. Лепшы за яго, а ён найлепшы. У рускай мове дапушчальна ўжываць вышэйшую ступень праяўлення якасці замест найвышэйшай. Лучшае произведение, глубочайшы колодец. А ў беларускай мове мы строга падзяляем розныя ступені параўнання. Гэты колодец глыбейшы за той. Найлепшы твор у 21 стагоддзі. Прыз найлепшаму актору. Ёсць яшчэ складаная форма ступеню параўнання прыметнікаў. Яна ўтвараецца ад пачатковай формы прыметніка далучэннем слоў «самы», «найбольш», «найменш». Самы смелы, найбольш зацікаўлены. Памылкай будзе сумяшчаць простую і складаную форму. Самы смялейшы – няправільна. Правільна самы смелы ці найсмялейшы. Таксама памылкова эканоміць на суфіксе. Наймоцны – няправільна. Правільна – наймацнейшы.